У эфіры праграма «Пік свабоды». Прывітанне. Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы – выбары, санкцыі, пакаянне і координацыйная рада, адказвае Павел Латушка. Сёння наш гость – палітык Павел Латушка. Прывітанне, Павел. Вітаю вас, Юрий. Я нагадаю, што Павел – кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, чалец аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар самага буйнога блоку ў координацыйнай радзе. Вось першае маё пытанне якраз пра аб'яднаны пераходны кабінет, пра ягонае сённяшняе пасяджэнне, наколькі я ведаю, на ім абмяркоўвалася, магчыма, папярэдне, стратэгія на 25 год на выбары, якія арганізоўвае Лукашенко. Ці вызначаная эта стратэгія канчаткова, ці зроблены нейкі падыход да яе? Першае, важна зразумець, што не толькі аб'яднаны пераходны кабінет гэта вырашае. Мы выпрацоўвалі нашу пазіцыю, наш падыход. Зразумела, што тут будзе вельмі важным голас координацыйнай рады, вельмі важным будзе голас самой Светланы Ціхановскай, вельмі важным будзе голас дэмакратычных ініцыятываў, арганізацый, пазаўрадавага сектара. Я думаю, што ўсе гэтыя пытанні, усе гэтыя прапановы будуць разгледжаны падчас канферэнцыі «Новая Беларусь», якая адбудзецца 3-5 жніўня бягучага года у Вільні. Я могу сказаць пра свой пункт гледжання, які я прадстаўляў, можа не дэталізуючы ўжо да апошняга, бо захаваем гэтую інфармацыю да самой канферэнцыі. Мы выступаем як каманда і наша кааліцыя, наша фракцыя ў координацыйнай радзе менавіта з падыходам аб неабходнасці мабілізацыі грамадства на выбары 2025. Але гэта таксама звязана з палітызацыяй. Палітызацыяй латентнай. І я тут паспрабую растлумачыць, чаму латентнай палітызацыі. Гэта тыя дзеянні, якія не могуць быць выкрытыя і якія не будуць прыводзіць да адміністратыўнай ці крымінальнай адказнасці для беларусаў, якія будуць менавіта ў гэтым удзельнічаць. Латентная палітызацыя. Мы разумеем з вами, што Лукашенко выцягнуў сваю старую новую зброю, расчыхліл гэтую зброю ў выглядзе Пяткевіч, Рыжынкова, Маркова, якія будуць адказваць за арганізацыю інфармацыйна-прапагандысцкае суправаджэнне, перапрызначэнне яго на пасаду, узурпаваную ім пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Ён хоча паказаць беларусам, ён хоча паказаць сваёй вертыкалі, што тое, што адбылося ў 2020 годзе, гэта была памылка, гэта была выпадковасць, і вось нібы выбарчы цыкл, які пройдзе ў фінале ў 2025 годзе, а хто ведае, можа і раней, менавіта павінен прадэманстраваць гэта, даказаць, што ўсё гэта была выпадковасць, што ўсё гэта была памылка. Наша задача не дапусціць гэтага, наша задача з'яўляецца якраз такі яшчэ раз пацвердзіць, што он задалбал, што ён ужо 30 гадоў пры уладзе, трымае гэтую уладу, і што яго час даўно скончыўся, і што ён павінен зайсці. Але мы разумеем, што ніякім разе нельга давесці да сітуацыі стварэння дадатковых рызыкаў і санкцый у адносінах да беларусаў, адказнасці. Таму мы кажам пра латентную палітызацыю, па дзейнасць, якая не прывядзе нават да рызыкаў, скажу шчыра, нават да нейкіх рызыкаў адказнасці. Павел, а удакладніце, я зразумеў, латентная палітызацыя. Людзі палітызуюцца, але без рызыкаў. Так калі размовы не ідзе пра тое, што яны там выходзяць на вуліцы, яны пратэстуюць, то і што, выбары скончацца, Лукашенко сам себе прызначыць, і беларусы з іх палітызацыяй развядуць рукамі і скажуць, а чо ж мы палітызаваліся на заклік Латушкі? Я ўсё ж таки, калі гляжу вас, Юрась, я так гляжу, у вас столькі пессімізму. Разумею, што вы 30 гадоў уже жывіце за мяжой і змагаецеся з рэжымам, але я ўсё ж таки аптыміст. Я вельмі хацеў бы, каб мы разам з вами давалі матывацыю людзям. І уявіць сабе сітуацыю. Мы спім у ложку, і нас абуджаюць і кажуць бегчы 100 метраў альбо кіламетр, такую хуткую прабежку рабіць, спрынт.
Ці гэта рэальна? Не, нерэальна. Таму калі ёсць палітызацыя грамадства, калі яна разумее, што адбываецца ў грамадстве, што адбываецца ў дзяржаве, якія ёсць рызыкі, якія ёсць выклікі для нас, то гэта вельмі важна, каб людзі адчувалі. Бо калі яны засынаюць, калі яны пачынаюць адпачываць, калі яны пагаджаюцца з усім, што ёсць, ну сапраўды наступіць той момант, калі заўтра Лукашенко памрэ, а ён памрэ заўтра. І людзі не будуць гатовыя менавіта ў гэты момант устаць з ложка і зрабіць тое, што нам патрэбна. Таму я і кажу пра палітызацыю, але бяспечную. Гэта, на жаль, вынікае з тых цяжкіх умоваў, якіх сёння знаходзіцца беларускае грамадства. Бо можна прыдумаць космас, можна прыдумаць все, што заўгодна, але мы абмежаваны тымі умовамі, варункамі, у якіх мы знаходзімся. Важным фактарам з'яўляецца таксама даводзіць падчас інфармацыйнага суправаджэння гэтай кампаніі, што Лукашенко міжнародны злачынец, што ён здзейсніў злачынствы ваенныя, злачынствы супраць чалавечнасці, ён ажыццяўляе рэпрэсіі, і выбар будзе, калі ён фактычна будзе, а яго не будзе, але ўсё ж такі тыя, хто захоча галасаваць, яны павінны разумець, што яны будуць галасаваць за злачынцу, якога месца ў турме, у горадзе Гага, альбо лепш у беларускай турме. Калі мы хочам мець будучыню, то мы павінны зразумець, што санкцыі не адменяцца, пакуль Лукашенко будзе панаваць у нашай краіне. Таму тут вельмі важна сапраўды быць актыўнымі ў гэты дзень. Нам, палітыкам, інфармацыйная падтрымка павінна быць, але бяспечна грамадзянам прапанаваць нейкія формы унутранай палітызацыі. А вот наступнае маё пытанне якраз пра санкцыі. Вось недавно Еўразвяз прыняў чарговы пакет, на думку многіх, адзін з самых маштабных, самых як бы таких разгалінаваных. І вот адно з гэтых разгалінаванняў — это абмежаванне на імпорт фізічнымі асобамі, людзьмі, грамадзянамі Беларусі з Еўразвязу вялікай номенклатуры тавараў. Там і электроніка, і дываны, і etc. Вот ваша ацэнка гэтай абмежаванні, тое, што яны вводзяцца для беларускага народу, скажем так, высокім штылем, это добра ці кепска? І калі не ва ўсім добра, то што вы можаце зрабіць, каб как-то скарэктаваць эту лінію? Перше, мы заўсёды выступалі за гарманізацыю санкцый, але санкцыі, якія б'юць менавіта па рэжыму. Мы выступалі, напрыклад, падчас нашай камунікацыі з Еўрапейскай камісіяй, з амбасадарам, спецыяльным прадстаўніком Еўрапейскага саюза па санкцыйнай палітыцы. Напрыклад, аб увядзенні санкцый на фінансавыя інструменты, якія дапамагаюць ажыццяўляць фінансавыя плацежы, якія забяспечваюць пастаўкі ўзбраенняў альбо ваенных тэхналогій, якія выкарыстоўвае Расійская Федэрацыя і рэжым Лукашэнкі таксама ў вайне супраць Украіны. Мы выступалі за гарманізацыю гандлёвых абмежаванняў, таму што шмат тавараў, якія не можа імпартаваць Расійская Федэрацыя, могуць імпартавацца ў Рэспубліку Беларусь, і такім чынам яны ўвозяцца ў Беларусь і пазней прадаюцца на тэрыторыю Расіі і выкарыстоўваюцца ў інтарэсах ваенных Расіі. Мы выступалі за абмежаванне транзіту тавараў праз тэрыторыю Беларусі, калі такія тавары з'яўляюцца санкцыйнымі для Расіі, альбо Расія не можа іх пастаўляць у Еўрапейскі Саюз. Менавіта гэта былі нашыя прапановы. Нашымі прапановамі ніколі не былі ўвядзення санкцый у адносінах да фізічных асобаў. Дарэчы, пра гэта я і казаў спадару Салівану, і да гэтага мы перадавалі адпаведна пісьмовыя дакументы ў пісьмовым выглядзе. Але калі мы дыскутуем з вами пра санкцыйную палітыку, мы павінны зразумець таксама, што немагчыма падчас вайны сядзець на двух крэслах. Ёсць вайна. Украіна вядзе вельмі цяжкую вайну, абараняючую сваю дзяржаўнасць, тэрытарыяльную цэласнасць. Па тым баку супраць Украіны выступае Расія і, на жаль, рэжым Лукашэнкі, які спрыяе гэтай агрэсіі. З Украіну падтрымлівае Еўрапейскі Саюз, які выдаткоўвае велічэзныя сродкі дзеля таго, каб Украіна перамагла. І, на жаль, у гэтай сітуацыі па віне рэжыму, менавіта віне Лукашэнкі, а не дэмакратычных сілаў, менавіта ён вінаваты ў тым, што нас часта трактуюць як частку таго бока, які якраз выступае супраць Украіны. Калі мы з вами будзем дыскутаваць пра мікрасхемы, якія ўвозяцца ў камп'ютарах, напрыклад, па імпарту фізічнымі асобамі, альбо ў тэлевізарах, альбо ў іншых справах, я думаю, тут дыскусій быць немагчыма. Но я і не гатовы дыскутаваць таксама пра тое, што беларусы не змогуць увесці пластикавыя унітазы. Прабачце.
і альбо дываны. Сапраўды ці гэта з'яўляецца так важным таварам, што мы пра гэта будзем дыскутаваць, калі Расія пры дапамозе Лукашэнкі забівае украінскіх дзетак, забівае украінцаў і робіць усё, каб знішчыць нашу дзяржаву. Таму я выступаю за стратэгію дапамогі Украіне перамагчы ў гэтай жудаснай вайне. І таму тэхналагічныя пастаўкі, вайсковыя пастаўкі, все, што звязана з падтрымкай Расіі ў вайне, павінна быць абмежавана. Толькі тады мы можем паскорыць перамогу Украіне, дапамагчы гэтай дзяржаве выстаяць, ну а значыцца ў перспектыве і выстаяць нам. Яшчэ адзін аспект, таксама, можна сказаць, санкцыйнай палітыкі, гэта тое, што Варшава зараз не выключае спыненне чыгуначных зносінаў з Беларусю, прынамсі таварнага транзіту, у першую чаргу таварнага транзіту кітайскага. Асноўная прычына – гэта рукатворны міграцыйны крызіс, які Лукашенко стварыў і его рэгулюе. Так, можа, гэтак можа. Літаральна сёння новы міністр, новаспечаны міністр замежных справаў Беларусі Максім Рыжанкоў прапанаваў Варшаве перамовы па мяжы, як ён сказаў, аблаіўшы іх крыху при этом, ну, тым не менш, сказаўшы, давайте мы перамовы, приезжайте, хто хоча, мы готовы пра ўсё. А вот на ваш погляд, ізноў жа, для беларускага народу, а што лепш, каб палякі сапраўды перекрылі это все, ці не перекрывалі? Слухайте, давайте вырашым, а што нам лепш? Глядзець на то, як знішчаюць нашу дзяржаву, як знішчаюць нашу беларускую нацыю, калі Беларусі ўвогуле не будзе. Глядзець на тое, як Лукашенко забівае беларусаў у турмаў, як трымае тысячы беларускіх палітвязняў, як ён дэпартуе з тэрыторыі Беларусі беларусаў. Можа, нам на гэта лепш глядзець? Ну, калі мы згодны на гэта глядзець, то давайте тады проста выступім за тое, каб прызнаць Лукашэнку, прапанаваць усім заходнім амбасадарам уручыць яму даверчыя лісты, аднавіць усю камунікацыю і кантакты. Я не прытрымліваюся такіх падыходаў. То, што кажа Рыжанкоў, гэта поўная хлусня і падман. Бо менавіта за апошнія дні і на тэрыторыі Латвіі, і ў тым ліку на тэрыторыі Польшы былі зафіксаваны чарговыя спробы дыверсіі ў адносінах да грамадскіх аб'ектаў. І гэта з'яўляецца фактарам, чаму гэтыя краіны вымушаны рэагаваць. Таму што рэжым Лукашэнкі, у тым ліку праз нелегальную міграцыю і не толькі, засылае дыверсантаў на тэрыторыі краін Еўрапейскага звязу. І мы бачым частку, толькі частку з вами невялікую інфармацыю, якую публікуюць заходнія СМІ, і спрабуюць зрабіць гэтай дыверсіі. Таму гэтыя краіны перадусім думаюць пра сваю бяспеку. Калі ў апошнія дні рэжым Лукашэнкі перакінуў нелегальных мігрантаў у сувязі з тым, што Польша выставіла ультыматум на мяжу з Латвіяй, таму Латвія пачынае абараняцца. І давайте зразумеем таксама і гэтыя ўрады гэтых краін, бо для іх бяспека сваіх грамадзян з'яўляецца прыярытэтам. З іншага боку, яшчэ раз паўтараю, мы заўсёды выступалі за закрыццё гандлёвых пунктаў пропуска, чыгуначных, большегрузных, як метад ціску, інструмент ціску на рэжым, для того, каб прымусіць яго спыніць нелегальную міграцыю і адначасова дамагацца вызваляць палітычных зняволеных. Але з другого боку мы вельмі дакладна, публічна і непублічна падчас сустрэч выступаем за размежаванне рэжыма і беларусаў, каб пагранічныя пераходы для людзей заставаліся адкрытымі. І, дарэчы, гэтую пазіцыю пацвердзіў міністр замежных спраў Польшы Радаслаў Сікорскі пасля таго, як ён выставіў гэты адпаведны ультыматум. Ну, тут трэба глядзець, як дзейнічаюць гэтыя ўрады. Але я скажу, што сустракаюся фактычна кожны дзень з прадстаўнікамі гэтых краінаў, і ўсе ў адзін голас мне кажуць, што для іх прыярытэтным з'яўляецца пытанне бяспекі. Так мне казала міністр замежных спраў Латвіі падчас апошняй маёй сустрэчы з ёй, калі яна прыводзіла прыклад, што грамадзянін Беларусі, маючы жыхарства, статус жыхарства ў Латвіі, спрабаваў увесці зброю праз мяжу з Літвой на тэрыторыю Латвіі. І як рэагаваць на гэта Латвіі? Калі ў Польшы былі спробы падпалення гандлёвых цэнтраў, дзе знаходзяцца ў тым ліку людзі, грамадзяне Польшы, і таксама могуць знаходзіцца і нашыя беларусы, то як на гэта павінна рэагаваць гэтая дзяржава? І для іх сапраўды вельмі цяжкі выбар. Але пры гэтым мы пастаянна адвакатуем, што калі ласка, размяжоўваеце рэжым і людзей.
Але гэтыя краіны, на жаль, усё больш і больш будуць выбіраць пытанні сваёй бяспекі. Вінаваты ў гэтым не дэмакратычныя сілы, вінаваты ў гэтым не ўрады гэтых краінаў, вінаваты ў гэтым толькі Лукашенко і яго памагаты Рыжэнкоў, якія робяць менавіта такую сітуацыю ў Беларусі, якія засылаюць гэтых шпіёнаў, дыверсантаў і правакуюць дэстабілізацыю на межах з Еўрапейскім Саюзам. Ну, а в чисто практычным плане, вот Рыжэнкоў выступіў, сказаўшы тое, што ён сказаў. Уявім сабе, што спадар Сікорскі, міністр замежных справаў Польшы, спытае вас: спадар Латушка, як вы мне параіце? Я, конечно, буду вырашаць сам, но тым не менш, размаўляць з ім? Вызваляе ўсіх палізняволеных, спыняе ўсе рэпрэсіі на тэрыторыі Беларусі, перапыняе міграцыйную вайну, спыняе міграцыйныя потокі вайны, спыняе агрэсію супраць Украіны. Калі ласка. Нет, вот пришло запрошение. Я вам адказаў. Ёсць умовы, якія выстаўлены Еўрапейскім Саюзам, якія, дарэчы, прадэклараваны ў Вашынгтонскім дэкларацыі. Ацэнка дадзена рэжыму Лукашэнка да 75-годдзя НАТО, якая была прынята менавіта на мінулым тыдні. Ёсць адказнасць Лукашэнкі за агрэсію рэжыму Лукашэнкі, ёсць адказнасць за рэпрэсіі, ёсць адказнасць за нелегальную міграцыю, за забойствы палітзняволеных, за забойствы мірных людзей у 2020 годзе. Можам пайсці нават і глыбей у гісторыю рэжыму Лукашэнкі. Зашмат ён зрабіў злачынстваў. Так вось, калі нават весці нейкія размовы, няхай робяць канкрэтныя крокі па чаканням, якія чакае менавіта ад гэтага рэжыму грамадства беларускае, а у другую чаргу заходнія партнёры. Бо перадусім, я думаю, нам, беларусам, залежыць на тым, чтобы у нашай краіны не было рэпрэсій і не было палітзняволеных. Яшчэ одно пытанне, таксама звязанае з Польшай, гэта лёс Белсата, рэформа Белсата. Ну вот ужо прагучала ліст супрацоўнікаў Белсата, як бы не знішчайце Белсат. Ваша пазіцыя ў гэтым пытанні і ці можна на гэта неяк паўплываць? Вот вы можете на это паўплываць, каб, ну, скажем так, Белсат заставаўся, калі вы за гэта? Неаднойчы гэтая пазіцыя ўжо гучала, паўтару яшчэ раз. Адразу, як толькі стала гэта інфармацыя вядомая, гэта было апублікавана на каналах Белсата, мой каментар, відэакаментар. Мы выступаем за захаванне самастойнасці Белсата, мы выступаем за тое, каб беларускае вяшчанне працягвалася. Гэта адзіны дэмакратычны тэлеканал для беларусаў. Гэта вельмі важны інфармацыйны інструмент, які расказвае праўду і аб'ектыўную інфармацыю аб тым, што адбываецца ў Беларусі і вакол Беларусі. Мы правялі шэраг сустрэчаў. Я асабіста правёў сустрэчы з упаўнаважаным міністрам замежных спраў Польшы Томаш Хлонь, які адказвае за пытанні барацьбы з дэзінфармацыяй, які таксама займаецца курыраваннем тэматыкі Белсата. У меня адбылася ў пятніцу сустрэча з намеснікам міністра замежных спраў Марыкам Праўда. У Аліны Коўшык адбылася сустрэча з намеснікам міністра замежных спраў спадарыняй Дынгус. У меня адбылася размова з намеснікам міністра замежных спраў спадарыняй Радван. Гэта ўсё ведае Белсат, гэта ведаюць журналісты Белсата. Мы стаім тут на баку Белсата, але мы спадзяемся, што ўсё ж такі наш голас будзе пачуты і адбудуцца кансультацыі таксама па гэтаму пытанню. Гэтае пытанне, дарэчы, сёння абмяркоўвалася падчас паседжання аб'яднанага пераходнага кабінета. Канешне, мы адвакатуем, але падаткі на ўтрыманне гэтага тэлеканала плацяць грамадзяне Польшы. Таму палітычныя рашэнні прымае ўрад Польшы. Мы маем свой пункт гледжання і будзем яго адстойваць, але рашэнне менавіта за ўладамі гэтай краіны. Наступнае пытанне пра недаўнюю заяву галоўнай рэдактаркі выдання «Хартыя 97» Наталі Радзінай. Заява на ваш адрас, што вам бы варта было пакаяцца за вашу службу на рэжым Лукашэнкі, шматгадовую. Будзеце каяцца? Не хачу гэта ўвогуле нават каментаваць, не лічу гэта патрэбным. Скажу адно. Неаднойчы я ўжо казаў беларусам, беларускаму грамадству свае словы прабачэнняў у сувязі з тым, што я служыў рэжыму. Пры гэтым
служыў рэжыму, гэта гучыць таксама, такая самаацэнка даволі жорсткая. Пры гэтым я не ўдзельнічаў ні ў якіх рэпрэсіях у адносінах да беларускага грамадства. І мне ёсць што сказаць як міністру культуры, як паслу, што я зрабіў менавіта за гэты час. Гэта адкрыццё Нясвіжскага палаца і Мірскага замка, гэта нацыянальная тэатральная прэмія, нацыянальная музычная прэмія, залатая калекцыя беларускай песні, менавіта ўсе беларускамоўныя праекты, гэта помнік Караткевіча ў Кіеве. Гэта вельмі шмат аб'ектаў, звязаных з гісторыяй культуры нашай краіны, якія пачалі аднаўляцца ў Беларусі і па-за межамі Беларусі. Гэта праграма «Замкі Беларусі». Гэта адзіны міністр, які размаўляў на беларускай мове. Але тут важна зразумець адно. Я б вельмі хацеў, каб побач са мной быў не толькі адзін міністр, былы міністр, які ў дэмакратычным руху, каб побач са мной было 5-10 міністраў былых. Бо калі мы будзем выкарыстоўваць такія тэзісы, то мы ніколі не прыйдзем да сітуацыі расколу эліт. А без расколу эліт мы будзем яшчэ дзесяцігоддзямі змагацца за дэмакратычныя змены ў Беларусі. Калі мы будзем менавіта фактычна жорстка, інфармацыйна і інша атакаваць тых, хто прыняў волевое рашэнне, не кажу пра сябе, просто кажу пра чыноўнікаў, і вырашыў менавіта працаваць на дэмакратызацыю, на дэмакратычны рух Беларусі. Такіх людзей трэба заахвочваць, а такімі дзеяннямі, наадварот, адварочваюць. Па што ісці ў дэмакратычны рух, калі рэжым супраць цябе ўзбуджае крымінальныя справы, пагражае цябе забіць, рэпрэсуе тваіх родных, блізкіх, забірае ўсю маёмасць, ты прыходзіш у дэмакратычны рух, і тут цябе яшчэ таксама б'юць з усіх бакоў, якія ёсць. Паглядзіць гэты чыноўнік на гэту ўсю сітуацыю, падумаю, да па якую халеру мне гэта трэба? Лепш я буду сидзець пры Лукашэнку. А цяпер некалькі пытанняў пра сітуацыю ў каардынацыйнай радзе, якая выклікала шмат жарсцяў. Нібыто крызіс у радзе вырашаны. Прыняты рэгламент, абранае кіраўніцтва рады, рада пачала працу. Вы задаволены тым, як ён вырашыўся? Бо крызіс быў. А это не пытанне задаволенасць, незадаволенасць. Я не лічу, што быў крызіс. Гэта нармальны працэс пасля абрання першы раз на падставе прамых выбараў, якія не выклікалі ніякіх заўваг з боку ўсіх удзельнікаў выбарчай кампаніі, з боку міжнародных наглядальнікаў, з боку выбарчай камісіі. Гэта нармальная рэформа, якая адбылася, таму што усе тыя фракцыі, большасці, якія стварылі на сённяшні дзень гэтую большасць, шлі менавіта з гэтымі тэзісамі адмовіцца ад рэйтынгавага галасавання, якое існуе ў Папуа-Новая Гвінея, за якое трэба плаціць па $100 кожны раз. І калі мы пачнем вылічваць матэматычныя формулы ў Excel, усе члены Коордынацыйнай рады, і сядзець, размяркоўваць гэты пункт 1, 3, 4, і будзем сядзець фактычна гадзінамі, то прабачце, калі мы будзем змагацца з рэжымам. Таму гэты крызіс не існаваў. Існавала і ёсць частка членаў Коордынацыйнай рады з павагай да іх, якія маюць іншы пункт гледжання, але крычаць грамчэй за ўсіх. Кожны з нас мае мандат. Кожны з нас можа стварыць кааліцыю большасці. Блок Латушкі, Рух за свабоду не мае 50+1 голас у Коордынацыйнай радзе. Мы маем толькі 28 галасоў. І гэта абсалютна недастаткова для прыняцця нейкага, абсалютна ніякага рашэння ў Коордынацыйнай рады мы прыняць не можам. Таму мы аб'ядналіся разам з іншымі фракцыямі і стварылі большасць. Што перашкаджае тым, хто зараз лемантуе, стварыць гэтую большасць і прыняць сваё рашэнне. Дарэчы, за змену ў рэгламенце прагаласавала нават больш, чым 2/3 дэлегатаў Коордынацыйнай рады. І гэта дэмакратычны працэс, і трэба шанаваць дэмакратыю. Перамаглі зараз гэтыя сілы, пройдзе 2 гады, будуць зноў выбары, ёсць магчымасць у сённяшняй, меншасці, калі яны сябе так называюць, перамагчы праз 2 гады і таксама рабіць тую справу, тое, што варта. Але нікому з іх на сённяшні дзень не перашкаджае прыйсці з канкрэтнымі прапановамі. На жаль, я пакуль такіх прапаноў не чуў. Як шараговы член Коордынацыйнай рады, я заўсёды падтрымаю любую добрую, слушную ініцыятыву, якая скіравана на дзеянне, на тое, каб жудасны гэты рэжым знішчыць у Беларусі. Я бы вашу шараговасць не перабольшваў, вы ўсё ж такі кіраўнік самай буйной групы, і менавіта вам адрасуюць многія папрокі.
Але зноў жа такі, ну, Юрий, давайте яшчэ раз. Так, самай буйной 28 галасоў. Матэматыка 80 членаў Координацыйнай рады. 28 галасоў можа прыняць рашэнне ў Координацыйнай радзе? Не можа. Мы аб'ядналіся з 5 фракцыямі. Калі ласка, што перашкаджае тым, хто ў меншасці, аб'яднацца з 5 фракцыямі? Павел, ну ўсё ж таки, тым не менш, вот як кіраўнік, як ніяк самой буйной адносна фракцыі, вы маглі бы, у чым вы маглі бы пайсці на кампраміс з меншасцю, сказаць ім, ну вы не маеце рацыю, я маю, за мной большасць. Ну тым не менш, паколькі ў нас дэмакратыя, ладно, хлопцы, дзеўкі, я згодны зрабіць вам крок, чтобы вы меня не лічылі дыктатарам. Слухайте, як я могу быць дыктатарам? Я яшчэ раз вам паўтараю. 28 галасоў з 80 галасоў. Гэта дыктатура? Дыктатура — это калі адбыліся прамыя выбары, калі людзі прагаласавалі за праграму, мы прыйшлі з гэтай праграмай і сабраліся 5 фракцый, аб'ядналіся ў адзін блок большасці. Про якую дыктатуру? Я прасіў бы нават просто шанаваць інфармацыйнае поле і не ўжываць такіх рэчаў. Узурпатарства, дыктатура. Як можна узурпаваць уладу, не маючы большасці ў Координацыйнай радзе? Немагчыма. Гэтая меншасць, якая сёння, можа таксама узурпаваць уладу, стварыўшы сваю большасць. Што ў гэтым перашкаджае? Пытанне аб тым, аб чым я мог бы пайсці насустрач, гэта пытанне таксама не пра што. Няхай ставіць канкрэтныя прапановы. Я не чую канкрэтных прапаноў. Канкрэтная прапанова захаваць рэйтынгавае галасаванне БТР АРВ, за якое трэба плаціць $100 за кожнае, дзе трэба паўдня губляць кожнаму члену Координацыйнай рады ў Excel, матэматычна вылічваючы, каго падтрымаць, каму паставіць першую, другую, трэцюю, чацвёртую пазіцыю. Альбо, як мы пралічылі матэматычна, што Рымашэўскі, умоўны, пры ўсёй павазе да гэтага палітыка, мог стаць спікерам, пры тым, што большасць мае большасць галасоў у Координацыйнай радзе. Но гэта тое самае, як, ведаеце, перамагчы, запакаваць гэта ў коробку, у пудэлка такое, прыгожую паперу, завязаць бантикам і аддаць меншасці і сказаць, кіруйце. Пытанне, а па што было ісці на выбары? Які было сэнс удзельнічаць і перамагаць? Калі мы просто ўзялі, перамаглі і сказалі, меншасць, мы перадумалі, кіруйце вы самі. Ну гэта же, ну, як казаў класік, глупства гэта ўсё пані Дабрадзею. Ну, Янка Купала, Паўлінка. Праўда, ну вось гэта трэба зразумець. Ну, з іншага боку, ёсць права кожнаму дэпутату дзейнічаць там, дзе ён знаходзіцца. Кожны дэпутат можа вайсці ў камісіі, якія зараз будуць стварацца. Кожны дэпутат можа стаць намеснікам кіраўніка камісіі. Нават я не выключаю, што будуць і старшыні камісій, менавіта калі яны прафесіяналы, яны маюць сваю канкрэтную праграму, прапановы, дзеянні старшынямі камісіі ў Координацыйнай радзе. Тут няма ніякіх праблемаў. Мы абсалютна адкрыты да канструктыўнага ўзаемадзеяння, а не абражання матамі у Координацыйнай радзе. Калі вы кажаце пра мат, то давайте скажем, хто гэта кажа. Толькі адна частка, 1-2 чалавекі. А чамусьці гэта павінна ўсё апракідвацца на імідж Координацыйнай рады. Гэта пытанне да тых, хто выкарыстоўвае нецэнзурную лексіку падчас камунікацыі ў Координацыйнай радзе. Так вось няхай яны прызнаюцца ў гэтым і скажуць, да, мы выкарыстоўваем нецэнзурную лексіку. І мы з такімі людзьмі павінны сказаць, ну давайте, мы вам аддадзім перамогу. Ідзіце далей, лайцеся там з усімі. Не, мы за канструктыў, яшчэ раз кажу. Але дэмакратыя, ну уявіце сабе, вы ў Чэхіі жывіце, у вас ёсць парламент. Адамова, якую я ведаю вельмі добра, кіраўнічка парламента. Вось яна абрана і сказала бы, ведаеце, я выходжу з партыі, у якой я была, я не прадстаўляю больше гэтую партыю, я буду прадстаўляць усіх. Гэта і так, і не. Ніколі кіраўнік парламента не выходзіць з партыі, з якой ён абраны. Такое таксама немагчыма. У дэмакратыі такога няма, бо тады няма сэнсу выбараў. Няма сэнсу, яны губляюць нейкі сэнс. Ясна, добра. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў палітык, чалец аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Дзякуй вялікі, Павел. Дзякуй. А нашим гледачам я нагадаю, што за тым, як будуць разгортвацца падзеі ў Беларусі, вакол Беларусі, ў дэмакратычных сілах, яны могуць сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.